Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды і яе ідыёцкіх наступстваў. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра ўсходніх суседзяў. Чым далей, тым больш крынжова выглядае тое, што яны выдумляюць і робяць. Зараз будзем разбірацца, што да чаго. Няма бензіна? Прапагандыстка Маргарыта Сіманьян рассказала расіянам, што скардзіцца на жыццё яшчэ рана, бо, можа быць, яшчэ горш. Бензина нет. Ну, я еще помню, мое поколение помнит, как еда вообще-то была по карточкам. Вы не помните, что ли? В моем городе, в Краснодаре, в 92-м году купоны были, мы их вырезали, ходили. А я лично ходила с ведрами в возрасте там 11-12 и до этого еще лет за водой. Не за кока-колой, не за чем-то, а за водой. Пасля гэтых словаў я б на месцы расіян захваляваўся не толькі за бензін, але і за пітную ваду. А вінаватыя ва ўсім, вядома ж, падспудныя англосаксы. Ну было же это, мы же все это помним, не придумываем. Ну ничего, выдержали? Выдержали. И сейчас выдержим. У меня нет никаких сомнений. Они будут делать все вот это для того, чтобы мы, как в 17-м году, побежали, свергли царя-батюшку, а потом навертели такого, что сами же они и ужаснулись, эти англичане, да? Я не думаю, что у нас сейчас такое время. А які цяпер у Расіі час? Як звычайна, час цярпець. У Маскве згулялі вяселле роботаў. Роберта и Матильду расписали под Daft Punk. Роберт и Матильда, готовы ли вы объединить свои системы, синхронизировать протоколы доверия и совместно двигаться по маршрутам будущего? Готов. Готово. Принимаешь ли ты этот браслет как символ нашего союза? А вось толькі кажуць, што цырымонію не ацэнілі ў Дзярждуме Расіі. У шлюбе паміж двума бясполымі роботамі, няхай і апранутымі ў мужчынскі строй і жаночую сукенку, угледзелі прапаганду ЛГБТ. А гэта там стражайша забаронена. Пры Лукашэнку ў Беларусі склалася традыцыя. На Дзень незалежнасці абавязкова трэба з пафасам што-небудзь адкрыць, каб паказаць народу, што ўлады пра яго не забыліся. Але справа такая, што нават у буйным райцэнтры далёка не кожны год будуецца новая школа ці лякарня. Таму часам адкрываць даводзіцца нешта зусім дробнае. Напрыклад, дзіцячыя арэлі, як сёлета ў Мазыры. Сегодня мы открываем новый, современный и долгожданный объект отдыха, наш новый аттракцион. Качели – это символ полета. Сегодня наш святой долг делом доказать, что мы достойны их подвига, создавая и делая жизнь наших детей счастливой. Именно поэтому сегодня мы открываем эту прекрасную территорию детства. Посмотрите на эти новые, яркие, современные качели. Качели – это ведь тоже символ. Символ полета, стремления вверх, символ беззаботного и счастливого детства. Нагоды для святаў драбнеюць, але пафас застаецца на ўзроўні. І яшчэ крыху пра дзяцінства. У Карагандзе адкрыўся піянер-лагер для дарослых. Варта толькі павязаць чырвоны гальштук і пачынаецца сапраўдная магія, пішуць яго арганізатары. Ну, давайте поглядим на сапраўдную магію. А як бы вы патлумачылі гэтую ностальгію па СССР? Моя версія сумная, калі ў людзей няма ні сучаснасці, ні будучыні, застаецца толькі жыць мінулым. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.